І ўжо зараз у нашу студыю завітаў ксёндз Вячаслаў Барок. Ойша, вітаем у гэты вечар. І нагода, з якой мы вас запрасілі, гэта менавіта тое, што ў сацыяльных сетках зноў навіліся дыскусіі аб тым, што рабіць палітычным зняволеным, калі на іх ціснуць у турмах адміністрацыі. І хочуць, каб яны пісалі гэтыя так званыя прашэнні аб памілаванні, пры тым, што ведаем, што гэтыя людзі не вінаватыя, але іх просяць, каб яны вызналі сябе вінаватымі, і за гэта абяцаюць свабоду. У прыватнасці быў такі допіс, што вось ёсць канкрэтная сітуацыя, калі жанчына ва ўзросце мае хворую маці, не з'яўляецца палітыкам, і вось на яе такім чынам ціснуць. Які можа быць тут адказ? Добрый вечар. Зняволеныя, канешне, маюць хоць абмежаваную свабоду, але вольную волю у сваім выбары, што ім рабіць, і ў адносінах таго, ці прасіць памілавання, ці не. Безумоўна, тут могуць быць розныя меркаванні. Я ж падкрэслю акурат тое, што павінны рабіць мы, которые на волі. Мы павінны з імі праяўляць салідарнасць. Гэта вельмі важны момант. І мы павінны засяродзіцца на тым, якая наша пастава да людзей несправядліва асуджаных. І тут павінна быць салідарнасць, павінна быць падтрымка. А што тычыцца падпісывання просьбаў аб памілаванні, то тут могуць быць розныя меркаванні. І, канешне, выбар трэба прадастаўляць зняволеным. Яны маюць права выбіраць, як ім якое рашэнне прымаць. І могуць і як пазаставацца верным сваёй пазіцыі, не падпісваць ніякага памілавання таму, што яны не ёсць вінаватыя. Гэта трэба за кожным разам падкрэсліваць, што яны не вінаватыя, што іх трымаюць у турмах не па закону, гэта беззаконне дзеецца. Вось, і няма таксама ў Беларусі, на жаль, легітымнай улады. І некаторыя, як я чуў, што зняволеныя не хочуць падпісваць просьбу на імя прэзідэнта, таму што кажуць, што няма легітымнага прэзідэнта. Можа б, і падпісалі гэтую просьбу. Вось, і таму, калі хтосьці хоча быць героем і такім чынам змагацца за праўду, справядлівасць і будаваць Беларусь, мае права, і ягоны выбар трэба шанаваць. Але разам тым, той, хто ёсць за кратамі па палітычных матывах, ён мае права, поўнае маральнае права падпісаць просьбу аб памілаванні, і калі мае толькі, хоць нейкі самы маленькі шанец на тое, што гэта просьба будзе пачутая. Вось. І тут не можа быць ніякіх дакораў сумлення, што ён паступаецца прынцыпамі, але як жа так, не вінаваты, вось падпісвае. Не, тут не могуць быць ні дакораў, ніякіх папрокаў у ягоны бок. Зняволены мае права вырвацца з гэтага вось палону, таму што гэта адзіны ёсць шанец. А что делать людям, на которых давят администрации СИЗО, администрации колоний, тюрем, и просят, например, сдать своих сокамерников или каких-то других людей, которые якобы причастны к каким-то преступлениям? Как жить с собственной совестью, как принять это решение, если в обратном случае тебе грозят пытки, больше давления и, возможно, репрессии в отношении членов семьи? Я думаю, што тут вельмі важна падкрэсліць таксама тое, што ў Беларусі не дзейнічаюць сёння законы. І дзеля таго, каб за краты патрапіць, праваахоўчыя органы, яны не патрабуюць ніякай аргументаванай базы ці доказаў таго ці іншага, што чалавек вінаваты. І калі захочуць пасадзяць любога чалавека, і ім на гэта не трэба ніякія доказы. А таму можна смела, будучы нават у турме, калі ідзе гаворка аб тое, каб пазбегнуць катаванняў, можна агаворваць іншых, можна гаварыць усялякую ерунду, розныя байкі, і чым больш гаворыш, тым лепш. Тут не можна гуляць у такіх герояў, што вось я нікога не выдам і будзе так. Не, агаворвай, маеш на гэта права. І мы павінны разумець усе, што чалавек мае такое маральнае права. Іншая рэч, калі ён з карыснай выгады
займаючы сёння пасаду, будучы ў праваахоўчых органах ці будучы на пасадзе ў адміністрацыі кагосьці агаворвае і такім чынам кар'еру робіць, гэта іншае пытанне. Так рабіць, безумоўна, нельга. Гэта ёсць зло аб'ектыўнае. А калі ты пазбаўлены волі, калі ты пазбаўлены свабоды, то ўсё тое, што ты робіш, мы, тыя, хто на волі, павінны ўспрымацца адпаведным чынам. Проста мы не можам надаваць маральную ацэнку таму, што чалавек робіць, будучы пазбаўлены волі. Гэта было б неправільна. Ксёндз Вячаслаў, але ці вось вашыя словы і вашыя аргументы не льюць ваду на млын таксама гэтак шантажыстаў з сістэмы, якія вось прымушаюць, падгаворваюць вязняў, каб яны займаліся такімі вось, ну, можа, кажаце, што не варта ацэньваць, але ўсё ж непрыстойнымі рэчамі, калі, напрыклад, хочуць здаць кагосьці ўзамен за вызваленне ці такога кшталту рэчы? Ну, конечно, гэта дыскусійнае пытанне будзе. Увесь час можна знаходзіць аргументы за, можна знаходзіць аргументы супраць. Але, бачыце, ну, проста за кратамі адбываюцца катаванні. І нельга сказаць, што чалавек мае абавязак катаванні цярпець толькі дзеля таго, каб вось кагосьці выратаваць. А з іншага боку, ягоныя словы, калі ён нават кагосьці агаворыць, нельга лічыць, што гэта ягоныя словы, агаворванне ёсць вінаватымі, што кагосьці пакаралі. У нас караюць не таму, што хтосьці кагосьці агаварыў. У нас сядзяць людзі за гэтымі кратамі. За апошнія 2 гады 11 000 экстрэмісцкіх спраў заведзена. Не таму, што хтосьці кагосьці гаварыў, але толькі таму, што так уздумалася рэжыму. Ім не трэба ніякіх аб'ектыўных доказаў на тое, ці вінаваты хтосьці ці не. Разам з тым маем таксама сітуацыі, калі рэжым цісне на палітвязняў, на родзічаў, і яны таксама паддаюцца гэтаму ціску, а ўсё роўна не атрымоўваецца гэтага эфекту. Вось у прыватнасці была сітуацыя з Ігорам Пражэннікавым. Гэта палітвязень, які ўжо выйшаў на волю, але тым не менш хлопец заклеіў камеры на Акрэсціна падчас аднаго з маршаў, і вось на ягоную маму пачалі ціснуць, сказалі, што вось ваш сын можа раней выйсці з-за кратаў, калі вы згодзіцеся на супрацоўніцтва з намі, а канкрэтна на ўдзел у сюжэце БТ, у якім яна таксама там, ну, розныя такія рэчы гаварыла. Сюжэт выйшаў, а сын быў за кратамі і адседзеў свой тэрмін. Ну, той, хто на волі, ён не мае права давяраць рэжыму, які адышоў ад праўды, справядлівасці і беззаконны. І ісці на супрацоўніцтва, на заігрыванне з рэжымам, будучы на волі, ну, гэта проста неразумны крок. Нельга давяраць ім. Конечно, можна зразумець тую маці, якая хапалася за гэтую саломінку, так бы мовіць, каб выратаваць сына, но але разам з тым мы павінны захоўваць халодны, цвярозы розум, не паддавацца на гэта, і будучы на волі, мы не маем права заігрываць з рэжымам. А внутри закрытых систем что вообще происходит с человеческой волей, с человеческой свободой, помимо того, что она ограничена физически, как в этих условиях сохранить какую-то свою духовную целостность, сохранить свою совесть, когда ты понимаешь, что ты абсолютно на 100% находишься в условиях, когда ты не контролируешь, ну, то есть не то, что не контролируешь себя, твоя жизнь от тебя никак не зависит. Бачыце, пытанне вельмі добрае, да гэтага трэба рыхтавацца, але ці можна быць падрыхтаваным тады, калі зневаляюць цябе, калі на табой здзекаваюцца, калі на табой, калі не выкарыстоўваюць цялесных катаванняў, то яны духоўныя, маральнага кшталту. І выстаяць яно вельмі цяжка, складана. Ведаеце, для мяне, як веруючага чалавека, калі я за кратамі быў, я ўзгадваю свой вопыт, ну, я маліўся, да, я вось захоўваў супакой душэўны, таму што ў мяне была Біблія, ну, я насамрэч быў цалкам, ну, спакойна сябе там паводзіў. Але што не значыць, што можна мець перакананне, што кожны, хто Біблію атрымае ў рукі, што ён адразу асягне духоўны супакой. Гэта не будзе так. Ведаеце, ну, можна тут раіць зняволеным
як ім там захаваць супакой, але я перакананы, што іхны супакой будзе ўмацоўвацца тады, калі мы, будучы на волі, будзем задаваць сабе пытанне, што мы можам зрабіць, якія выкарыстаць метады і мірныя, і гвалтоўныя дзеля таго, каб вызваліць невінаватых людзей, якіх сёння за кратамі катуюць. Там насамрэч катаванне адбываецца. Так што трэба проста задаваць іншае пытанне, што мы можам зрабіць з гэтым вось беззаконнем. А што мы можам з ім зробіць? З гэтым беззаконнем, як ужо паўтараюся, з тымі, хто за краты трапіў, праяўляць салідарнасць, пра іх памятаць, ім пісаць лісты, ім адпраўляць пасылкі. Хоць мы ведаем, што сённяшні час гэта таксама каштуе, гэта справа небяспечная, таму што могуць прыйсці і за табой таксама, хто вось пішаш лісты, хто праяўляеш сваю актыўнасць, і такія выпадкі ўжо былі, але разам з тым гэту салідарнасць праяўляць трэба. Ну а што мы можам зрабіць? Гэта таксама пытанне вельмі такое філасофскае. Мы павінны перадусім мець у галаве цвярозую думку, што ўсё тое, што сёння ў Беларусі адбываецца, гэта ненармальна. І гэта першае. Раніцай падымаешся з гэтай думкай, што гэта не ёсць норма, што ёсць беззаконне, гэта не ёсць норма, што маўчыць касцёл, царква, гэта не ёсць норма, што ты баішся выйсці на вуліцу, гэта не ёсць норма, што жывём у такім становішчы ваенным. І вось самае важнае не пагадзіцца з гэтым у сваіх думках, а пасля будуць чарговыя крокі. Ксёндз Вячаслаў, кажаце, што важна не згадзіцца з тым, што гэта нармальна, калі людзей пераследуюць, катуюць, кідаюць за краты, разам з тым цягнецца гэтая сітуацыя вельмі доўга ў нашай краіне, і асабліва востра апошнія 2 гады, і ёсць такое ўражанне, што людзі ўсё роўна хочуць вяртацца неяк да нармальнага жыцця. Ці не забываемся мы ўсе на палітвязняў, і тут не толькі грамадзянская супольнасць, але і палітыкі, і іншыя структуры, і духоўныя структуры, як вы згадалі касцёл і царкву. Ці не назіраеце вы таго, што людзі проста забываюцца пра тых, хто патрабуе нашай дапамогі? Конечно, перадусім мне лягчэй гаварыць пра касцёл, да якога я прыналежу. І, конечно, я адчуваю, што гэта мы перажываем не той момант, не той час, чым касцёл пасля ганарыцца будзе. Тое вось маўчанне, якое касцёл дэманстрыруе і на ўзроўні беларускай іерархіі, і на ўзроўні Ватыкану, гэта хутчэй маўчанне, якое ёсць кампраметацыяй касцёла. І гэта тое, за што ў будучым будзем каяцца, канешне. Вось. А таму маўчаць на гэта ўсё немагчыма. Канешне, працэсы зацягнуліся. Ужо 2 гады прашло, як вось мы жывем у такой атмасферы, дзе градус вельмі падвышаны. Вось, эскалацыя гэтага канфлікту на вельмі высокім узроўні. І ўсё больш і больш, з кожным, здаецца, месяцам. Так. І тут самае галоўнае вось у адзін момант проста падумаць той, хто хоча жыцця спакойнага. Ёсць і такія ў грамадстве нашым, которые з аднаго боку у адзін час яны выходзілі на пратэсты, сёння яны сілавікамі працуюць. Яны сёння таксама знаходзяць месца ў касцёле, у царкве, яны сёння моляцца Господу, каяцца ў грахах, але штодня ідуць на працу, будучы ідэолагамі, таксама будучы сілавікамі. А як сёння можна працаваць у праваахоўчых органах і пазаставацца верным сумленню, верным Господу? Як гэта можна? Вось мне хацелася б паразмаўляць з такім чалавекам. Гэта немагчыма. І вельмі важна проста адзін раз так вось уздыхнуць і сказаць: не, стоп, хопіць, больш так нельга рабіць. Памятаем, што ў 2020 годзе падчас электаральнай кампаніі актыўныя вернікі каталіцкага касцёлу арганізавалі такую акцыю, як «Каталік не фальсіфікуе». І акурат звярталіся да таксама рэлігійных пачуццяў, да веры, казалі, што ні ў якім разе нельга падманваць, нельга падтасоўваць выбары, бо гэта ўплывае на будучыню, гэта вялікі грэх, такое злачынства на ўзроўні грамадства. Але, шчыра кажучы, бачым, што ўсё роўна і ў выканкамах працуюць каталікі, і сярод сілавікоў ёсць каталікі, і сярод выбарчых камісіяў былі людзі каталіцкага веравызнання. І ёсць таксама такія сведчанні, як і вы, ойча, гаворыце, што так, на працы адну, а ў нядзелю ідуць у касцёл, моляцца, як бы ні ў чым не бывала. Да, ёсць і такое. Ёсць такое, што сын ксёндз, а маці ідэолагам працуе у выканкаме.
ёсць вось адзін брат ксёндз, а другі надзіральнікам у турме працуе. Ёсць такое. І вось сапраўды гэта вельмі важныя моманты, і трэба пра гэта казаць. Трэба проста разумець, што гэта ненармальная сітуацыя. Трэба размаўляць адзін з адным, і трэба гэта мяняць. А як прабіцца праз гэты мур? Памятаем, у 2020 годзе і арцыбіскуп Тадэўш Кандрусевіч звяртаўся публічна ў сваіх адозвах і пропаведзях да сумлення, так бы мовіць, заклікаў тых, хто ў сістэме. Зноў-такі і шведскія каталіцкія вернікі, і іншыя святары, у прыватнасці вы таксама былі тады вельмі актыўным, за што вас зрэшты пакаралі, кінуўшы на больш як 10 сонняў у вязніцу. Як прабіцца праз гэты мур? Бо часам размаўляеш з гэтымі людзьмі і здаецца, што для іх вось праца, стабільны заробак Лукашенка важней за Бога, веру, якога яны вызнаюць. Цяжкое гэта пытанне. Гэта няма адназначнага адказу. Але кожны з нас павінен быць проста чалавекам. Конечно, каму больш дадзена, з таго больш і патрабавацца павінна. Конечно, з касцёла, як тая арганізацыя, якая павінна выконваць маральны аўтарытэт, патрабуецца больш. А калі сёння касцёл маўчыць, не дае дакладнай ацэнкі таго, што адбываецца, то, конечно, як можна патрабаваць штосьці ад простага чалавека? І я думаю, што вельмі важна, каб кожны з нас, хто разумее, дзе ёсць дабро, дзе ёсць зло, у каго яшчэ жывое сумленне, каб вось так па кроплі, каб мы так цыркалі на гэту сістэму, цыркалі, і яна сапраўды калі-небудзь зруйнуецца. Не можа быть инакше. Вот вы упомянули случаи, когда, например, человек, священник, а его брат работает надзирателем в тюрьме. Как влиять хотя бы на своих родных? То есть даже не говорим про какие-то широкие массы, не говорим про публичные заявления, но вот особенно с началом этой войны России против Украины мы видим, что очень часто семьи разделяются идеологически, их взгляды отличаются друг от друга, и они просто перестают друг с другом разговаривать. Как хотя бы повлиять на своих родных, как рассказывать своим родственникам? Своим сваякам трэба гаварыць адназначна. Трэба сказаць, калі ты выбіраеш гэта, то это значыць, што ты вінаваты. У смерцях невінаватых, у катаванні вінаваты ты. Трэба казаць сваім родным адназначна твае рукі ў крыві. Гэта не важна, што ты не прыціскаў курок пісталета, да? Але твае рукі ў крыві. Гэта ты вінаваты, ніхто іншы, але толькі ты. І вось калі чалавеку кажаш, што калі ты вінаваты, і ў дадзеным выпадку, калі ты пазастаешся пры гэтым выбары, і калі ты ідзеш направа, то я іду налева, нашы шляхі разыходзяцца, гэта правільны шлях. Гэта шлях по-божаму. То есть в этом случае можно рвать родственные связи? Однозначно. Христос кажа, што вы думалі, што я вам мір прынёс. Не мір, а раздзяленне. Тут самое важное – позаставаться верным сабе, сумленню свайму, позаставаться верным Господу, позаставаться на боку добра. А не важно, что думает твой брат, что думает твой бацька, что думает твой сын. Важно, каб ты позастаўся пры Господу. І калі ты позастанешся, то ў той момант будзеш здольны ўплываць і на сваіх родных. А калі скажаш свайму блізкаму, які выбраў зло, які вось на гэтую сістэму беззаконня працуе, людзей катуе, невінаватых садзіць у турмы, надзіральнікам працуе, ці там суддзёй таксама працуе, які судзіць несправядліва. І ты будзеш казаць яму, да, ты ж таксама павінен пра сям'ю думаць, гэта не па-людску. Але сям'і ёсць ва ўсіх, у палітвязняў таксама. Ва ўсіх ёсць, вот што. І ты просто будуеш сістэму фашыстоўскую, і на гэтым сістэма фашыстоўская будуецца. І тым самым таксама знішчаеш будучыню для ўласных дзяцей, бо яны не будуць мець свабодныя краіны і нармальнага грамадства, і будуць вымушаны часам нават альбо зноў ставаць перед этим цяжкім выбарам між добром і злом і паўтараць, можа, грахі сваіх бацькоў, сваіх продкаў. Ойча, дзякуй вялікі, што гэты вечар завіталі да нас у студыю. Спадарства з намі быў ксёндз Вячаслаў Барок,